Перший раз наросло, анёлы пришли, пастухам рассказали, что в поле были, а у поле яны пильновали свое, статки темною ночь шукали, спять усе. Раство, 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 царь народился, избавление пришло. Поглядели вверх, зорко в небе горыть, на усходе высоко дивосно блищить, на землю от яе зерне моцное шло, и святло не зникало и день, и у ночь. Раство, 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 царь народился, избавление пришло. Эта зорка вела на полночный заход, где лежал Ветлеем, отпочив от турбот. Тут для зорки уже час спиниться настал, над тем местом святым, где Иисус тихо спал. Раство, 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 царь народился, избавление пришло. Ты давайте усе в один голос певать, славу Господу сносить, хвалу обвящать. Бою мне по землю из ничего створил, и кровью своею людей откупил. Раство, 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 царь народился, избавление пришло. Раство, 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 царь народился, избавление пришло. Темра, зорки, мітусливий город засинає, тишиня навокал. Цуд здарыцца зараз. Пра гэтыя падзеі я напісаў у першым раздзеле з 18 па 25 верш. Нараджэнне Ісуса Хрыста было так. Па заручынах маці яго Марыі з Язэпам, перш чым сышліся яны, выявілася, што яна мае ва ўлонні ад Духа Святога. Язэп, муж яе, будучы праведны, не жадаючы зняславіць яе, хацеў употай адпусціць яе. Калі ж надумаў ён гэта, вось анёл Гасподні ў сне явіўся яму і сказаў: «Язэпе, сыне Давідаў, не бойся прыняць Марыю, жонку тваю, бо зачатая ў ёй ёсць ад Духа Святога. І народзіць сына, і дасі яму імя Ісус, бо ён уратуе людзей сваіх ад грахоў іхніх». А ўсё гэта сталася, каб збылося сказанае Господам праз прарока, які кажа: «Вось дзева ва ўлонні зачне, народзіць сына, і дадуць яму імя Эмануіл, што азначае «з намі Бог». Устаўшы ад сну, Язэп зрабіў, як загадаў яму анёл Гасподні, і прыняў жонку сваю, і не знаў яе, пакуль нарадзіла сына свайго, першароднага, і ён даў яму імя Ісус.